Вітаю, дарагія сябры, я Андрей Хаданович, ва ўроцлаўскім паўзброку пагаворым пра перакладчыцкую майстэрню, зраблю па свежых слядах справаздачу пра чарговую ўжо 5-ю сустрэчу майстэрні, сустрэчу, якая была прысвечаная перакладу ангельскай прозы. Вельмі рознай, высакалобай, інтэлектуальнай, парадаксальнай фантастыкі і усенародна любімай дзіцячай літаратуры, але запрошаны госць перакладаў і перакладае далёка не толькі з ангельскай. Госцем быў Ігор Кулікоў, паэт, руплівец культуры, аўтар шматлікіх перакладаў з розных жывых і мёртвых моваў, перакладчык і аўтар шырокага стылістычнага дыяпазону ад вынайдзенай свамовы да прастамоўя, скажам, у перакладзе чытва Чарльза Букоўскі. Ігор Кулікоў паказваў наведнікам майстэрні фрагменты сваіх перакладаў з санскрыту, з старажытнай індыйскай паэзіі, з сярэднеангельскай мовы, з сярэднявечнай паэзіі і, урэшце, пра што, мабыць, найбольш чытачоў шырока ведае, паказваў фрагменты сваіх перакладаў з Джона Рональда Руэла Толкіна. Мы пачулі фрагменты з старажытна-індыйскага эпасу Махабхарата, адзін з найвялікшых твораў за ўсю гісторыю сусветнай культуры. Уявіць сабе Іліаду і Адысею разам узятыя і памножыць у некалькі разоў, і мы маем аб'ём Махабхараты. 18 кнігаў ці парваў, 75 000 двухрадкоўяў шлокаў. Уласна кажучы, што такое шлока, як структуруецца індыйская паэзія на санскрыце і як яе перакладаць, паказваў Ігор, паказваў, спяваючы у арыгінале так, як гэта было прынята на санскрыце. Паслухайце, калі ласка. Розмова Відури з сином. Магабхарата. Контювача атрапюдагарантінам ітихасам пуратанам Відурая ча самвадам путрасya ча парантапа atra шріяща భూయశ్చ యత్తаса вактумархати యశస్విని మన్యుమతి కులే జాతా విభావరి క్షత్తధర్మరత ధన్య విదురా దీర్ఘదర్శిని విశ్రుతా రజ సంసత్సు శ్రుతవాక్య బహుశ్రుత విదురా నామ వై సత్య జగర్హి పుత్రమౌరసం నిర్జితాం సింధురాజీన శయానందిన చేతసం ఆనందనమధర్మజ్ఞం విషతం హర్షవర్ధనం. Фрагмент размовы Відуры з сынам. Пра гэта ёсць даўняя быль, што расказваюць мудрыя. Размова Відуры з сынам, о найлепшай, ніж віцязяў. У ёй і ляпей, і болей. Яна кажа на гэты конт. Жыла колісь адна жонка на імя Відура і была з шляхетнага народу, парыўча ды запальчыва, тхарме вояў заўжды верна, дасведчана і празорліва, уважная к чужым радам, між князёў паважаная. І вось неяк яна сына ушчувала, што доўг забыў, і здужаны з царом Сіндху лежаў смутку, аддаўшыся на ўцеку ворагам сваім, на гора сваёй мацеры. Вось жа, уласна кажучы, шлока 32-складовае ўтварэнне, двухрадкоўе, якое кожны радок якога падзяляецца цэзурай напалам, 8 складоў і 8 складоў. Перакладчык мусіць праявіць рытмічную разнастайнасць, бо канцоўка радка яна ямба-падобная, а канцоўка першага паўвершу мусіць рытмічна выглядаць інакш. Мне здаецца, Ігор здорава з гэтаю задачаю справіўся. Другім дотыкам да культуры быў кантакт з сярэднявечнай паэмай «Сэр Гавейн і зялёны рыцар». Сюжэт адсылае нас да
артураўскага цыклу да рыцараў круглага стала сэр Гавейн, адзін з улюбёных рыцараў караля Артура, ягоны пляменнік і выпрабаванні, якія выпадаюць на ягоную долю. Выпрабаванні выпадаюць і на долю перакладчыка, які сутыкаецца не толькі з рыцарскім сюжэтам, але і з сярэднявечным алітарацыйным вершам. Ключавыя апорныя словы у стараангельскай іх 4 у радку, у сярэднеангельскай можа з'яўляцца 5, да цэзуры, пасля цэзуры, 2 націскныя склады да цэзуры і 1 пасля цэзуры ствараюць, уласна кажучы, алітарацыйны малюнак. Глядзіце, як гэта ў арыгінале. Сэр Гавейн и Зеленый рыцарь. Since the sage and the assault was cessed at Troje, the Boreg Britnet and Brento Brondes and Daskes, the Tulk that the Trames of Treson the Rochte, was striet for his treachery at the Trevest on Erde. It was Ennias the Adel and his hie kinde, sat sin depressed provinces and patronus become, volne val the welle in the West Iles. Fra Richard Romulus to Rome reaches him swithe, with great bobons that Boreg he bigges upon firste, and nevenes hit his ane nome as hit nu hatte, Tisius to Tuscan, and Teldes beginnes, Langaberde in Lombardia liftes up homes, and fair over the French flood Felix Brutus, on mony bonkes full brode Bretin hisettes, with winne, where and wraak and wunder, Besides has won Therine, and oft both bliss and blunder, for sket has skifted sinne. Калі па аблозе і бітве сібернае Трое пала ў полымі і прыскам, ды попелам стала, а можа, які замысліў змову і здраду, судзілі за дзёрзкае яго ліхадзейства, быў гэта Энейнай харобры, чым род у мнозе паняволіў правінцыяў аж па выспы нашы, і дзедзічыць стаў непадзельна ва ўдзеле заходнім, перш Ромул рушыў туды, дзе Рыму пачацца, і слаўнае на ўсю зямлю залюдніў места, у гонар яго той горад, і сягоння завецца. Патым у Таскане Тыцый паставіў замкі, Лангаберт атабарыўся у Ламбарды і Шчодрай, і Фелікс Брут павёў флот за франкскія воды. І тут, на тлустых прасторах, Брытанію нашу заклаў, дзе зват і воін бывала мора, пракудаў процьмы ды праяў, і дзе змяшана шчасце і гора, бяда і раздолля у вечны сплаў. Вы заўважылі, як да алітарацыйнай паэтыкі на прыканцы дадаецца іншае, з'яўляецца кароткае слова, якое цягне за сабою наступныя рыфмы, наступную страфу. Так гэта паэтыка на пераходзе эпохаў. Фрагмент нашай размовы быў прысвечаны Толкіну і яго перакладанню на беларускую. 2 тамы таго, што сёння называецца трылогіяй «Валадар пярсцёнка», хоць сам аўтар не дзяліў яго, як вядома, на часткі ўжо выйшлі. 3-я частка чакаецца ў снежня. І, уласна кажучы, фрагмент з 3-й мы пачулі лёсавызначальную бітву, дзе роханцы дапамагаюць Гондару і пераломліваюць хаду вайны. Вельмі паэтычны фрагмент, упрыгожаны алітарацыйным вершам. Джон Рональд Руэлл Толкін, вертання короля. Right now, ride to Gondor. Suddenly the king cried to Snowmane, and the horse sprang away. Behind him his banner blew in the wind, white horse upon a field of green, but he outpaced it. After him thundered the knights of his house, but he was ever before them. Eomer rode there, the white horse tail on his helm floating in his speed, and the front of the first Eored roared like a breaker foaming to the shore, but Theoden could not be overtaken. Fey he seemed, or the battle fury of his fathers ran like new fire in his veins, and he was borne up on Snowmane like a god of old, even as Orome the Great in the battle of the Valar, when the world was young.
His golden shield was uncovered, and lo, it shone like an image of the sun, and the grass flamed into green about the white feet of his steed. The morning came, morning and a wind from the sea, and darkness was removed, and the hosts of Mordor wailed, and terror took them, and they fled and died, and the hoofs of wrath rode over them. And then all the host of Rohan burst into song, and they sang as they slew, for the joy of battle was on them, and the sound of their singing, that was fair and terrible, came even to the city. Бачыце, ёсць у размове свая пераемнасць, бо Толкін, выбітны знаўца стараангельскай паэзіі, перакладчык за гады да Ігора Кулікова, сэра Галэйна і зялёнага рыцара, і не дзіва, што і ў яго сям-там з'яўляецца алітарацыйная паэзія. Наперад на помач Гондару. Кароль крыкнуў Белагрыву, і той сарваўся з месца. Залунала харугва з белым канём на зялёным поле, але Тэўдэн выперадзіў яе. Следам рынула яго дружына, скакаў там і Эўмер, і конскі хвост на яго шаломе струменіў белыя ракой. Першыя рады яго Эўрэда раўлі імчаліся, як пенны бурун, але Тэўдэна ўжо было не дагнаць. Не то яго апанаваў смертны шал, не то ў жылах заструменіў новым агнём баявы запал продкаў, але на сваім Белагрыве ён раптам прыпадобніўся старажытнаму богу, самому Ораме вялікаму ў бітве Валар, калі свет яшчэ быў юным. Залаты яго шчыт заблішчаў другім сонцам, і трава вакол белых ног яго жарабца занялася зялёным полымем, бо нарэшце надышоў ранак, і вецер з мора, і цемра рассеялася, і полчышчам Мордара загаласілі ў жаху і кінуліся наўцёк, гінучы пад капытамі якры. І тады вершнікі Рохана выбухнулі песню. Яны спявалі і нішчылі ворага, бо радасць бітвы ахапіла іх, і вык таго спеву, прыгожы і жахлівы, даляцеў нават да горада. Як заўсёды, другая частка нашай майстэрні, уласна кажучы, абмеркаванне перакладаў навучэнцаў, і Ігор Кулікоў пагадзіўся ласкава быць кансультантам і разам са мною і усімі удзельнікамі абмяркоўваць. Вось жа дыяпазон ад дзіцячага да дарослага, філасофскага, амбітнага. Найперш Андрэй Захарэвіч прадставіў фрагмент з Майкла Бонда з «Bear Celt Paddington», з «Медзведзяняці Паддынгтона». Уласна кажучы, як перакладаць уласныя назвы, як перакладаць кароткую ангельскую лексіку, якая непазбежна падаўжаецца медзведзяня на месцы «bear». А звярніце ўвагу на назву першага раздзела. «Please look after this bear». Калі ласка, прыглядзіце за гэтым медзведзяняткам, чытаем у чарнавіку перакладу. Ці можна аж так раздзьмуваць арыгінал у 3 разы у беларускай версіі? Зразумела, што ангельскія словы ў сярэднім карацейшыя за беларускія, але могуць быць свае хітрыкі. Безумоўна, мы шукаем карацейшых сінонімаў ці аднакарэнных утварэнняў. Ужо мядзведзік на фоне медзведзяняткі, асабліва ва ўскосных склонах, развязвае перакладчыку рытмічна рукі. Ці перавозіць нам на сваю тэрыторыю старую добрую Англію, ці перадаваць ангельскі каларыт у тэкстах. «Mr. and Mrs. Brown» — першыя словы, знакавыя словы аповеду. Упершыню пан і пані Браун сустрэліся з Паддынгтонам на чыгуначнай платформе. Чытаем у перакладчыку. Пан і пані ствараюць цёплую, хатнюю, нейкую свойскую атмасферу. Ці не за шмат мы
асвойваем, так бы мовіць, беларушваем гэты свет. Пытанне павісла ў паветры, магчымыя, безумоўна, розныя падыходы. Пан і пані засталіся ў рабочай версіі. Яшчэ адзін стратэгічны падыход у перакладзе літаратуры, дзе фігуруюць людзі і жывёлы, дзе фігуруюць дарослыя і дзеткі. Хто і як адно да аднога звяртаецца. Ангельская мова сучасная не ведае гэтага падзелу. Форма «you», якая можа быць і ты, і вы. Медведзіня з цікаўнасцю паглядзела на іх і спыталася: «Магу я нечым вам дапамагчы?» Агаломшаны містер Браун падбірае словы: «Ну, не насамрэч мы думалі, ці не можам мы табе нечым дапамагчы». І медведзянятка апынаецца ў адной катэгорыі з дзеткамі, якім чамусьці па звычцы тыкаюць. Разам з тым, два літаратурныя прэцэдэнты прыходзяць мне ў галаву. Памятаеце у Владимира Караткевіча: «Аддайце сарока, няма ўжо сілы». Зварот лірычнага героя на «вы» да сарокі. Не кажучы ўжо да Булгакова, калі кот-бегемот быў прыемна уражаны тым, што да яго праявілі павагу, звярнуліся на «вы». Усе чамусьці коткам тыкаюць, хоць ніхто не піў з імі брудершафта. Перакладаючы ангельскія словы, мы уважліва сочым за тым, каб не калькаваць механічна тое, што можа набыць нейкую такую бездушную механістычнасць у выніку. Безбілетнік пан Браун прыглушыў свой голас і нервова азірнуўся. Чытаем у чарнавіку. Па-першае, безумоўна, свой голас — гэта свой відавочна лішняе слова, яно неабходнае па-ангельску граматычна. Перакладчык зробіць добра, яго выкінуўшы, але я зараз пра прыглушыў голас. Мяне чамусьці, чытаючы ці слухаючы такое, з'яўляецца асацыяцыя нейкай ручкі, якую круціш і прыглушаеш гук, тады як жывой голас можна прыцішыць і панізіць. Іншы герой нашай майстэрні — амерыканскі пісьменнік кітайскага паходжання Тэд Чанг і яго знакамітая бабілёнская вежа ў перастварэнні Марыны Дергачовай. Праблема натуральнасці і ненатуральнасці ў парадку слову. Ангельскі сінтаксіс, які мусіць змяніцца па-беларуску. Дзеяслоўныя назоўнікі, якія абцяжарваюць нашу мову, і ўсё вызваляецца і пачынае працаваць, калі гэта ператвараць у дзеяслоўныя канструкцыі. Прасоўванне большасці, запаволенае цяжарам цялежкі, поўныя цэглы. Сама канструкцыя нагадвае ўзыходжанне будаўнікоў на бабілёнскую вежу, абцяжараных на ўсю катушку. Большасць павольна цягне цялежкі з цэглы, і ўсё робіцца па-людску, і будаваць робіцца лягчэй, у тым ліку беларускі пераклад. Здабытчыкі ж, у тым ліку Гілал, рушылі па сушы з купецкім караванам наўючаных анаграў. А што калі з Гілала аднаго з галоўных герояў зрабіць і дзейнікам, галоўным суб'ектам у сказе? Ўсё зробіцца па-людску. Гілал ды іншыя рудакопы рушылі па сушы і гэтак далей. Адно з наймацнейшых, прынамсі з сімвалічнай нагрузкай, месца ў аповедзі, якое потым адгукнецца, зразумела, як гучыць так: «Going up to dig, it seemed natural». Перакладчыцы ідзе даслоўна: «Пойдзем наверх, каб капаць».
гучыць ненатуральна. Усё нібыта правільна, але гэтае слоўка ненатуральна гучыць досыць суха і не перадае усяго здзіўлення, якое ёсць у гэтай карціны свету. Узысці на вежу, каб далей капаць неба, верх і низ як бы мяняюцца месцамі. Тых, хто прачытае апавяданне цалкам, пабачыць, чым гэта скончыцца. Можна этымалагічна зірнуць на само слова, прыстаўку і корань і перадаць гэта двума словамі. It seems natural. Неяк супраць прыроды. Перакладчыку, робячы сваю справу, безумоўна, варта сачыць не толькі за тым, наколькі сумленна слова па слове з іншай мовы пераносіцца ў тваю мову, але і сам танец, само ўзаемадзеянне словаў у тваёй мове. Таму мастацкі пераклад гэта, канешне, не столькі і не столькі перанясенне з мовы ў мову, з культуры ў культуру, колькі непасрэдна напісанне мастацкага тэксту на тваёй мове, няхай і пад дыктоўку арыгіналу. Вось вам канструкцыя. Увесь горад святкаваў, кропка. Свята пачалося 8 дзён таму, калі апошняя цэгла рушыла на вежу і мусіла цягнуцца яшчэ 2. Вось жа. Па-ангельску celebrating and фестывал, 2 розныя словы варта развесці і па-беларуску. Увесь горад святкаваў. Фэст пачаўся 8 дзён таму, калі апошняя цэгла рушыла на вежу і мусіў цягнуцца яшчэ 2. Але працягваем цытату. Штодзень і штоноч горад цешыўся, танчыў, ласаваўся. Перакладчыца відавочна шукала адпаведнік слову піраваў, якое, так бы мовіць, на птушыных правах, якога ў нашай мове няма. Баляваў, а заадно і весяліўся ці радаваўся на месцы, цешыўся. Так усё робіцца па-мастацку. Шторанак група цягачоў пачынала свой 4-дзённы шлях наверх. Там яны перадавалі цэглу наступнай групе. Асобная справа з гэтымі цягачамі, зразумела, мусім быць альбо неалагізм, альбо нейкае трапнае слово для перадачы тых, хто цягнуць гэтыя тачкі ці цележкі, але ж гэтае месца ўжо занятае рэальнымі машынамі цягачамі ў мове, альбо дыялектным пазначэннем тых, хто цягаецца без справы, гэткіх валацугаў. Задача перакладчыцы яшчэ папрацаваць, пашукаць гэтага слова. Больш-менш удалося даць рады з формачкай група, якое занадта не акрэслена непрафесійна. Крю у гэтай сітуацыі. Можа быць брыгада ці партыя тых, хто працуе. Але калі ўпадзе чалавек, а ягоная кельня застанецца, усе ў гэты момант хаваюць палёгку. Так, нібыта блізка да ангельскага тэксту, толькі перад тым, як гэтую палёгку схаваць, чалавек мусіць гэтую палёгку адчуць, а ўжо потым не даць выйсці ёй на паверхню. Вось жа усе ў гэты момант адчуваюць у душы палёгку. Як, спадзяюся, адчуваюць гэтую палёгку аматары літаратуры і перакладу, разумеючы, што з чарнавіка, які яшчэ толькі набліжаецца да мастацкага ззяння, паступова складаюцца найлепшыя беларускія словы ў найлепшым парадку. Чакаем бабілёнскай вежы, як, дарэчы, і Мядзведзіка Падынгтона у беларускім перакладзе і ў беларускіх публікацыях. Да сустрэчы, сябры.